Добре, шановне панство! Колішняе мястэчка Германовичы. А знаходзіцца гэтае мястэчка колішняе ў Шаркаўшынскім раёне Віцебскай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну дык што, заглянем у гэтае старажытнае мястэчка. Наперад! На думку мясцовых краязнаўцаў, паважанае панства, гэтае вось паселішча ўзнікла яшчэ аж у 13 стагоддзі. Ну, але думка гэтая іхняя пакуль яшчэ афіцыйна не пацверджана. Ну і таму афіцыйна першая ўзгадка пра Германовича лічыцца 1563 год. Маёнтак Германовичы гэта была уласнасць нашых князёў сапегаў. Ну і ў 1739 годзе біскуп Юзеф Сапега вырашае прадаць гэты маёнтак. І прадае ён гэты маёнтак за 12 000 талераў інфлянскаму пану гэтаму Яну фон Экельгільзену. І гэта стала уласнасць фон Гільзенаў. Ну а фон Гільзенаў на той час, значыцца, быў пад апекай адзін вельмі такі спрытны разумны хлапец. Ігнат Шырын яго звалі. І гэты Ігнат Шырын, ён настолькі быў спрытны хлапец, настолькі быў разумняка, што разбагацеў вось добра ў Гільзенаў і выкупіў у іх у 1782 годзе вось гэты маёнтак Германовичы за 2 мільёны польскіх злотых. І вось таго часу і да 1939 году, да прыходу сюды бальшавікоў, гэта была уласнасць роду Шырынаў. Род Шырынаў, паважанае панства, яны маюць харвацкае паходжанне і на пачатку мелі прозвішча Зрыні. Ну, а ўжо бацька вось гэтага Ігната Юрый Зрыні пачаў пісацца Зрыні Шырын. Хто яго назваў Шырын, адкуль ён узяў сабе гэтае прозвішча, невядома. Ну, карацей, вось сярэдзіне 18 стагоддзя яны пачалі ўжо звацца Зрыні Шырыны. Ну і вось гэты Ігнат Зрыні Шырын, набыўшы сабе маёнтак Германовичы, ну і стоячы, магчыма, вось тут, дзе я зараз стаю, на беразе рэчкі Дзісны, і любуючыся гэтай прыгажосцю ўсёй, вырашыў тут віць сваё родовое гнездо. Из-под каменя, из-под белого тяче реченька, речка быстрая, речка быстрая.
У 1787 годзе Ігнат Шырын на беразе вось рэчкі Дзісна збудаваў вось гэты касцёл. Ну і пазней вось у сутарэнне гэтага касцёла у 1796 годзе Ігната Шырына тут і пахавалі, а побач з ім пахавалі пазней і ягоную жонку Марыю Якубоўскую. Ну але калі сюды прыйшлі бальшавікі, то ў 1949 годзе пасля Другой сусветнай вайны яны касцёл зачынілі. Тут зрабілі склад у касцёле, захоўвалі зерно. Ну 40 гадоў бальшавікі вось здзекваліся з святыні. І толькі ў 1989 годзе святыню ізноў перадалі вернікам. І тут ідуць набажэнствы, як і колісь. У 1918 годзе ксяндзом вось у гэтым касцёле служыў Міхал Буклярэвіч. А ён службу тут вёў па-беларуску і сваім прыхаджанам заўсёды казаў: вы не палякі і не рускія, вы беларусы. І давайте разам вось ствараць, будаваць нашу беларускую незалежную краіну. Хай милость будет Божая во мне, спевом славлю имя Его, бо Он святло життя моего. Хай милость будет Божая во мне, спевом славлю имя Его, бо Он святло життя моего. Хай милость будет Божая во мне, спевом славлю имя Его, бо Он святло життя моего. Ігнат Шырын, паважанае панства, вось што збудаваў касцёл, які пазней стаў, ну можна сказаць, тут цэнтрам беларускасці. Насупраць касцёла, праз рэчку, праз Дзісну, на беразе Дзісны распачаў будаўніцтва і вось палаца Шырынаў. Ну, палац ён не дабудаваў, таму што памёр, ну, а дабудоўвалі палац Шырына ўжо ягоныя сыны, якім ён пакінуў, кажуць, некалькі мільёнаў злотых. Ну, і палац Шырынаў вось захаваўся вельмі цудоўна і па сённяшні дзень. І тут мясцовыя жыхары мне распавялі, вось ад палаца ідзе падземны ход пад Дзіснаю, пад рэчкай, проста да касцёлу. І тут яшчэ ёсць жыхары, якія гэтым падземным ходам пад Дзіснай хадзілі вось ад палаца. Ну, але калі будавалі мост прад Дзісну, то прабілі гэты падземны ход, ну і ён сёння затоплены вадою. Ну, а ў палацы Шырынаў сёння вось у палове палаца знаходзіцца дзіцячы садок, а ў другой палове палаца знаходзіцца музей імя Язэпа Драздовіча.
Вось гэты музей Язэпа Драздовіча стварала вось настаўніца мясцовай школы вось рускай мовы і літаратуры Ада Эльевна Райчонак. Ну, а ёй дапамагалі ўжо вучні школы, ну, таксама мясцовыя жыхары. І вось у музеі тут сабрана каля 6000 розных экспанатаў. І вось у гэтым пакоі, гэты пакой завецца пакой Язэпа Драздовіча. У гэтым пакоі вось сабраны працы вось наша знакамітага мастака і скульптара Язэпа Драздовіча. Тут сабраны вось ягоныя дываны, вось намаляваныя ім. Тут ёсць карціны Язэпа Драздовіча, а таксама тут у музеі захоўваюцца і знакамітыя кіі Язэпа Драздовіча, з якімі ён адпраўляўся вось у свае вандроўкі. Язэп Драздовіч усё сваё жыццё вёў дзённік. Ну і вось у гэтым дзённіку вельмі цікавыя старонкі апісання ягоных фантастычных сноў. Вось яму сніліся сны пра космас, пра розныя касмічныя планеты. І гэта ўсё ён запісваў у свой дзённік. І гэтыя сны бачныя ён пераносіў на свае палотны. Язэпа Драздовіча вось называюць беларускі Леанарда да Вінчы. Ён памёр некім вось непрызнаны, але перад смерцю Язэп Драздовіч сказаў, што мяне яшчэ пашукаюць. І вось і па сённяшні дзень вось адпраўляюцца цэлыя экспедыцыі па вёсках у пошуках працы Язэпа Драздовіча. Ягонае імя, вось дзякуй Богу, вяртаецца на Беларусь. Пасля смерці Ігната Шырына, што віў вось тут радавое гняздо, Германавічы перайшлі да ягонага трэцяга сына Юстына Шырына. І Юстын Шырын тут, вось над рэчкай Дзісна, збудаваў яшчэ капліцу святых апосталаў Пятра і Паўла. І гэта капліца была ў такім класічным стылі. Ну і ўсярэдзіне яна была распісана ў форме ілюзіяністычнага жывапісу. Ну, але вось у 1900 годзе у Германавічах адбыўся вялікі пажар, і падчас гэтага пажара палова мястэчка проста згарэла. І тады ж згарэла і гэта капліца. Дарэчы, у гэтай капліцы быў пахаваны вось Юстын Шырын. Ну і капліца больш не аднаўлялася, на сённяшні дзень ад яе нічога не засталося. Ёсць такі вось стары фотаздымак напаўразбуранай гэтай капліцы. Ну, пачатак 20-го стагоддзя наогул гэта быў цяжкі час. Вось згарэла палову мястэчка Германавічы. Ну, а там вось рэвалюцыйны пажар ахапіў наогул усю краіну. Рэвалюцыя 1905 года, а там Першая сусветная вайна пачалася ў 1914 годзе. Дарэчы, у гэтым вось годзе спаўняецца 100 год з пачатку Першай сусветнай вайны. І падчас той вайны тут у Германавічах стаялі кайзераўскія войскі. Ну, а самыя моцныя баі тут ішлі гэта падчас савецка-польскай вайны 1919-1920 год. І вось мястэчка Германавічы тады не раз пераходзіла ад адных да другіх. Тут моцныя баі ішлі. І вось гэтыя ўсе падзеі апісаў у сваёй кнізе наш беларускі пісьменнік Міхась Машара. Кніга завецца «Ішоў 20-й год». І вось усе героі гэтай кнігі – гэта не выдуманыя асобы, а рэальныя вось людзі, якія жылі тут у Германавічах і ў навакольных вёсках. У боях пад Германавічамі тут падчас савецка-польскай вайны удзельнічаў і фінскі полк, які, дарэчы, падчас гэтых баёў згубіў 60% ад усяго свайго складу. Ну і тады вось у гэтым фінскім палку ваяваў Ільнар Эльмонен.
які пазней стаў пісьменнікам і напісаў кнігу «Фінскі полк на польскім фронце». Ну і вось у гэтай кнізе напісаў тыя падзеі 1920 года, што адбываліся вось тут ля Германович. Ну і ад той вайны на могілках у Германовичах захаваліся яшчэ вось магілы, пахаванні жаўнераў войска польскага. І тады ў гэтым войску польскім служыла вельмі шмат беларусаў. І тут вось на германовічскіх гэтых могілках пахавана і маці Язэпа Драздовіча. І вось надмагільны камень на магіле маці рабіў сам Язэп Драздовіч. Калі памёр бацька Язэпа Драздовіча, то яму было такі ўсяго 2 гады і выхоўвала яго маці. Ну і кажуць, што ягоная маці ведала вельмі шмат беларускіх песень, беларускіх казак, легенд, прыказак. І гэта менавіта яна выхавала вось у сыне такую вось нацыянальную беларускую свядомасць. У Германовичах на могілках вось тут пахаваны і наш беларускі пісьменнік, этнограф і краязнавец Міхась Райчонак, які пражыў вось вельмі кароткае жыццё. На пачатку 20-го стагоддзя вось на месцы сённяшніх Германович было аж 2 мястэчкі. Гэта новыя Германовичы і старыя Германовичы. І цікава, што гэтыя 2 мястэчкі нават уваходзілі ў розныя воласці. Ну, а ўжо пасля Рыжскай дамовы 1921 года гэтыя 2 мястэчкі, старыя Германовичы і новыя Германовичы, увайшлі ў склад Польшчы і былі аб'яднаны ў адно мястэчка проста Германовичы. Ну і мястэчка Германовичы за польскім часам стала цэнтрам гміны. За польскім часам у 1926 годзе тут у Германовичах была збудаваная вось гэта стараверская свята-успенская царква. І тут была створана стараверская абшчына. Ну і прыход вось гэтай царквы
быў недзе каля 400 чалавек. Ну і вось за саветамі царква гэта была закрыта. Ну і мясцовыя жыхары вось тут распавялі, што царква гэта пачала працякаць, дах праламіўся ў ёй. Ну і мясцовыя стараверы за адну ноч перакрылі цалкам царкву новенькім гонтам. Ну, назаўтра гэта ўсё ўбачылі, што царква пакрыта новенькім гонтам. Ну і сюды прыехалі з вобласці кампетэнтныя органы, пачалі весці тут дапросы, хто перакрываў, хто што знае, але ні адзін чалавек у Германовичах нікога не выдаў. Ну і вось яны з'ехалі адсюль ні з чым. Ну і ў гэтай царкве яшчэ знаходзіліся старажытныя абразы 13 стагоддзя, але сюды былі залезлі злодзеі і гэтыя абразы скралі. Раней вось у Германовичах тут жыло вельмі шмат габрэяў. За польскім часам тут жыло недзе каля 50 габрэйскіх сем'яў. Ну і было тут дзве сінагогі. І вось вельмі цікавая гісторыя пабудовы другой сінагогі. Тут, значыцца, жыў адзін такі вельмі заможны габрэй Сруль Сасновік, які меў 420 гектар зямлі. Ну і быў яго пляменнік Калманович. Ну і вось гэты пляменнік Калманович, дзядзька нейкімі махлярствамі неяк адсудзіў 50 гектар зямлі. Яны пасварыліся, і Сасновік не захацеў хадзіць у адну сінагогу разам з Калмановичам і збудаваў сабе другую сінагогу. І так тут з'явілася дзве сінагогі. Ну, на сённяшні дзень ні адна з гэтых сінагог тут не захавалася. А тут былі яшчэ і могілкі габрэйскія калісьці вялікія. Ну, але вось за савецкім часам у 1970-х гадах мясцовы калгас даў загад усе надмагільныя вось камяні з гэтых могілак сабраць у адну кучу, і могілкі гэтыя габрэйскія распахалі проста пад калгаснае поле, на якім сёння вось сеяць жыта, садзяць бульбу, буракі, ну і так далей. На сённяшні дзень тут у Германовичах захаваўся такі вось адзін габрэйскі будынак. Шма Ізраїль, Адонай Елохену, Адонай Ехад. Шма Ізраїль, Адонай Елохену, Адонай Ехад. На пачатку вось Германовича гэта было чыста каталіцкае паселішча. Ну а пазней тут вось добра ўжываліся паміж сабой без варажнечы, розныя канфесіі, розныя нацыянальнасці. Ну і вось не так даўно тут з'явілася і праваслаўная царкоўка. Калісьці ў гэтым будынку вось была звычайная сталова, а сёння тут знаходзіцца праваслаўная царква. Ада Эльёўна Райчонак, дзякуючы якой з'явіўся тут вось у палацы Шырынаў музей Язэпа Драздовіча, наогул стварыла аж 5 музеяў. І тут у Германовичах дзейнічае і створаная ёю мастацкая галерэя.
Наш літаратурна-мастацкі музей даволі вядомы ў нашай краіне і нават за яе межамі. У нас больш за 250 мастацкіх прац, карцін. Ёсць у нас таксама шмат кніг з аўтографам. У нас у канцы траўня будзе літаратурная вечарына, на якую прыедуць барды з Полацка, Новополацка, з Мінску. Я думаю, што будзе вельмі цікава, і я вас запрашаю, прыязджайце да нас. Ну что ж, паважанае панства, час развітвацца. Так што поспеха вам, усё самага найлепшага. Ну і да сустрэчы праз тыдзень. Да пабачэння!